І зараз гісторыя пра тое, як былы гулец зборнай Беларусі па футболе апынуўся ў ЛТП. Размова пра братоў Макоўскіх, Михаіла і Владзіміра. У свой час яны былі вельмі перспектыўнымі. Просто вось паглядзіце, як складаўся іх футбольны лёс. У 16 гадоў яны ўжо гулялі за аснову маладзеж. Пасля іх падпісвае мінскае Дынама. Это ўжо галоўная сіла белфутбола таго часу. У 96-м годзе Владзіміра прызналі лепшым гульцом краіны. Яго брат таксама заўсёды на віду. Далей абодва едуць у кіеўскае Дынама. Тое самае Дынама з Шаўчэнкам, Рыбровым, Белькевічам, Хацкевічам. А пасля ўсё для Макоўскіх пашло рэзка ўніз. Было шмат гісторый, як браты ставілі рэкорды, калі хацелі на дваіх выпіць 56 бутэлек піва, як іх выгналі з Ворсклы за тое, што так упіліся на зборах, што на трэніроўцы не маглі проста стаіць на нагах. І вось высветлілась, што той самы Михаіл амаль увесь 25-й год правёў у ЛТП. Гэта лячэбна-трудовы профілакторый, куды накіроўваюць нейкіх там асацыяльных элементаў, якія, напрыклад, маюць праблемы з алкаголем. Што кажа на гэты конт сам Михаил? Ну да, правда, посидел. Что я тут нового могу рассказать? Как там дела обстоят? Ну так, почитайте, что в интернете пишут, хотя в интернете уже нифига не пишут. Надо там побывать, чтобы знать, как это. Усяго экс-футболисту присудили 1 год ЛТП, але ён выйшаў раней. Нагодай для адпраўкі на ЛТП сталі шматлікія затрыманні ў нецвярозым відзе. Макоўскі расказвае, што вось там у ЛТП ён быў бескаштоўнай працоўнай сілы, ездзіў па калхозах і прадпрыемствах. Вельмі і вельмі сумная гісторыя.